Тэма, звязаная з міжнародна-прававой ацэнкай акупацыі тэрыторыі Беларусі расійскімі войскамі, ужо даўно абмяркоўвалася ў камандзе Народнага антыкрызіснага ўправлення. Але нам трэба было зрабіць аналіз з пункту гледжання нацыянальнага заканадаўства, міжнароднага права і палітычнай сітуацыі. Мы лічым, што маем вывераныя аргументы, якія даюць нам права зрабіць гэтую заяву. Сёння мы можам казаць аб першым важным дасягненні ініцыяванай намі кампаніі. Сваёй заявай мы змаглі ўнесці ў парадак і прыцягнуць увагу да пытання аб акупацыі Беларусі да шырокага абмеркавання. Важна, што дадзены тэзіс Народнага антыкрызіснага ўправлення падтрымалі і Святлана Ціханаўская ў Радзе Арганізацыі Аб'яднаных Нацый па правах чалавека. Цяпер мы разлічваем на практычнае ўзаемадзеянне з партнёрамі па далейшаму прасоўванню пытання аб акупацыі Беларусі і міжнародным прызнанні Беларусі часова акупаванай тэрыторыі, а ўраду Лукашэнкі марыянеткавы. Са свайго боку мы працягнем гэтую працу, выкарыстоўваючы ўсе свае дыпламатычныя кантакты. Таксама наша юрыдычная і знешнепалітычныя службы ў бліжэйшы час падрыхтуюць падрабязнае абгрунтаванне тэзіса аб акупацыі Беларусі Расіяй, якое будзе накіравана ўсім нашым міжнародным партнёрам. Разлічваем на падтрымку дадзеных зваротаў з боку нашых партнёраў па дэмакратычным руху. Вельмі важна, каб дэмсілы выступілі па гэтым пытанні з адзінай пазіцыяй і аргументацыяй. Як бы супярэчліва гэта не гучала, але гэта павінна забяспечыць незалежнасць Беларусі, бо на яе тэрыторыі знаходзяцца замежныя войскі, якія фактычна акупавалі нашу краіну. У Беларусі існуе марыянеткавы ўрад на чале з Лукашэнкам, які пасля жніўня 2020 году захапіў уладу. Гэта ўрад, які цалкам падпарадкоўваецца Маскве. Праз інструменты міжнароднага характару мы павінны намагацца вываду расійскіх войск з Беларусі. Гэта таксама дае падставы ўспрымаць усе дзеянні, якія будуць ажыццяўляцца беларусамі супраць акупацыі элементамі нацыянальна-вызваленчага руху і інспіраваць такі рух, пазначыўшы яго канкрэтнай мэты, значэнне і сэнс. Упэўнены ў тым, што большасць беларусаў не хочуць, каб войскі Расійскай Федэрацыі надалей заставаліся на тэрыторыі нашай краіны. І ўжо зараз мы бачым, што супраціў іх прысутнасці, то бок супраціў акупацыі, набывае самыя розныя формы. Тым важней даносіць беларусам, што ўсе дзеянні, накіраваныя на гэты супраціў, гэта барацьба з акупацыяй, супрадзеянне вайне з Украіны, якая вядзецца з нашай тэрыторыі, барацьба за свабоду, суверэнітэт і незалежнасць нашай краіны, як абсалютныя каштоўнасці. І менавіта такім чынам дадзеная барацьба павінна і будзе ўспрымацца ў свеце. У гэтым і ёсць адна з важных задач, якія мы паставілі перад сабой, ініцыяваўшы кампанію аб прызнанні Беларусі акупаванай тэрыторыі. Мы фактычна канстатуем парушэнне Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь у сувязі са знаходжаннем войскаў Расійскай Федэрацыі на тэрыторыі Беларусі і выкарыстаннем тэрыторыі нашай краіны для ажыццяўлення агрэсіі ў бок Украіны, а таксама парушэнне вайсковай дактрыны Беларусі. Гэта праца, якую трэба правесці сярод міжнародных партнёраў, якая будзе мець не толькі прававыя падставы ці ацэнкі, але і палітычную матываванасць тых ці іншых краін і міжнародных арганізацый пагадзіцца з такой ацэнкай альбо не. Бо мы разумеем, што ў нашым свеце ёсць яшчэ вельмі вялікія ўзаемасувязі з палітычнымі ацэнкамі сітуацыі. Мы разумеем, што вызваленне Украіны з'яўляецца вельмі важным не толькі для украінскага народу і для ўсяго свету, але ў гэтай тэматыцы не павінна забывацца і тэма Беларусі, бо ўсе практычна забыліся пра беларускую тэму. Усе лічаць, што менавіта Беларусь ажыццяўляе агрэсію супраць Украіны. Але гэта не так. Агрэсію ажыццяўляе рэжым Лукашэнкі і марыянеткавы ўрад. Гэта вельмі важна адрозніваць. Гэта дае нам магчымасць таксама правесці лінію падзелу, што робіць марыянеткавы ўрад і як да гэтага ставіцца беларускае грамадства. І адзначыць, што тэма Беларусі не павінна забывацца. Вызваленне Беларусі на дадзены момант магчыма праз вызваленне яе ад расійскай акупацыі і марыянеткавага ўраду, які дапусціў яе. І першым крокам, адпраўной кропкай тут павінна стаць прызнанне праблемы, прызнанне факту, на жаль,
оккупации нашей краины и признания несамастойности и подконтрольности Кремлю нелегитимного марионеткового ураду Лукашенки. У сваёй заяве мы ўжо пазначылі ключавыя стратэгічныя пытанні, эфектыўнае прасоўванне якіх стане магчымым у выпадку прызнання Беларусі часова акупаванай тэрыторыі. Першае. З прычыны прызнання факту акупацыі любыя магчымыя дзеянні акупантаў па змене юрыдычнага статусу акупаванай тэрыторыі не будуць мець ніякай сілы з пункту гледжання міжнароднага права, якое абавязвае акупантаў безумоўна яе пакінуць. Другое. Прадухіленне размяшчэння на тэрыторыі Беларусі расійскай ядзернай зброі і стварэнне пагроз рэгіянальнай бяспекі. Трэцяе. Ацэнцы любой актыўнасці грамадзян Беларусі па супрацьстаянні рэжыму Лукашэнкі і расійскай акупацыі як дзеянняў, якія здзяйсняюцца ў рамках нацыянальна-вызваленчага руху па абароне суверэнітэту і незалежнасці нашай краіны. Чацвёртае. Пазбаўленне марыянеткавага ўраду Лукашэнкі міжнародна-правовой суб'ектнасці і аб прыпыненні удзелу Беларусі ў міжнародных арганізацыях ААН, МВФ і іншых, да спынення акупацыі і дэмакратычнага фармавання новага ўрада, а таксама прыцягненні марыянеткавага рэжыму Лукашэнкі да адказнасці за ўдзел у ваенных злачынствах. І што вельмі важна, правядзенне падзяляльнай паласы, рысы паміж марыянеткавым урадам Лукашэнкі і беларускім народам. Пятае. Сінхранізацыя санкцый у дачыненні да Расіі і Беларусі як акупаванай тэрыторыі і ліквідацыі магчымасцяў для Расіі аб абыходзе санкцый праз Беларусь і выкарыстанні нашай краіны як афшорнай зоны. Санкцыі – гэта адказнасць. Санкцыі – гэта мера стрымання. Цяпер гэта вельмі важная задача, бо неабходна максімальна адрэзаць агрэсіўным рэжымам доступ да рэсурсаў, якія выкарыстоўваюцца імі для вядзення вайны з Украінай і для працягу акупацыі Беларусі і рэпрэсій, масавых рэпрэсій у адносінах да беларускага народу. Усё гэта на дадзены момант з'яўляецца прыярытэтамі ў стратэгіі народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Мы перакананыя, што спыніць расійскую акупацыю, якая здзяйсняецца пры папушчальніцтве марыянеткавага ўрада Лукашэнкі, значыць абараніць суверэнітэт і незалежнасць нашай краіны і забяспечыць бяспеку ў рэгіёне. Па сутнасці, прынцыпова нічога не зменіцца ў тым выпадку, калі расійскія войскі не будуць выведзеныя пасля гэтага з тэрыторыі Беларусі, а Лукашенка працягне намінальна ўтрымліваць уладу пры падтрымцы акупанта. Гэта значыць, калі акупацыя не спыніцца. А значыць і прынцыповыя пытанні па абароне нашага суверэнітэту, незалежнасці, супрацьдзеянні патэнцыйнай анексіі і барацьбы з марыянеткавым урадам захаваюць сваю актуальнасць. Пры гэтым паражэнне краіны-акупанта ў вайне безумоўна стане важным фактарам для яшчэ большага ўзмацнення як унутранага ціску беларусаў, так і знешняга. Інструменты супрацьдзеяння мы акрэслілі вышэй, і іх можна пашыраць. Але лёс Беларусі залежыць у першую чаргу ад саміх беларусаў.